26 лістапада, аўторак. Віталь Бабін і Белсадзу. Вітаю. Аналітыка, навіны і размовы пра актуальнае за сёння. Запрашаю. Што можна, а што нельга здымаць беларусам для тыктоку. Генпракуратура і Губазік па-рознаму глядзяць на сітуацыю. Без Пратасевіча беларусы Гданьску хочуць прыбраць партрэт скандальна вядомага блогера з плакату, прысвечанага беларускім палітвязням. Журналісты, музыкі, нават сваякі палітзняволеных, хто з беларусаў трапіў у расійскую базу вышуку. Не ўсе матэрыялы, апублікаваныя на гэтак званых экстрэмісцкіх рэсурсах, лічацца экстрэмісцкімі. Гэтак у эфіры тэлеканалу СТВ заявіў кіраўнік аддзелу для нагляду за выкананнем заканадаўства аб дзяржаўнай бяспецы Генпракуратуры Валерый Шуляк. На ягоную думку, сам факт размяшчэння вашага відэа на экстрэмісцкім рэсурсе не робіць яго экстрэмісцкім. Галоўнае, сказаў Шуляк, каб у самім відэа не было прыкметаў экстрэмізму. Першымі на заяву прадстаўніка Генпракуратуры адрэагаваў Губазік. Ужо раніцай у яго тэлеграм-канале заявілі, што, цытата, каб у пракуратуры не было пытанняў, іх спачатку задае міліцыя ў якасці папярэдняй праверкі. Канец цытаты. Да гэтага прадстаўнікі сілавога ведамства, якое вядомае сваімі брутальнымі затрыманнямі тых, хто ставіў лайк або рабіў рэпост, дадалі, што лепш наагул не здымаць відэа, які ў сваіх мэтах можа выкарыстоўваць экстрэмісцкі рэсурс. Нагодай для меркавання мог стаць інцыдэнт у Магілёве. Жыхарка абласнога цэнтру зняла ранішнюю чаргу ў паліклініцы і выклала крытычнае відэа ў свой тыкток. Кіраўніцтва паліклінікі абразілася на відэа і напісала заяву ў міліцыю за паклёп нават не на паліклініку, а на ўсю сістэму аховы здароўя. Старэйшая памочніца пракурора ў Магілёўскай вобласці Алена Шумейка паведаміла, што відэа можа быць расцэненае як распаўсюд заведама хлуслівых звестак аб палітычным, эканамічным, сацыяльным, ваенным або міжнародным становішчы Беларусі. Гэты артыкул аб дыскрэдытацыі нашай краіны, які прадугледжвае да 4 гадоў пазбаўлення волі. Мікалай Маслоўскі, блогер з намі на відэасувязі. Мікалай, вітаю вас. Вітаю. На ваш погляд, чаму Губазік і Генеральная пракуратура па-рознаму глядзяць на тое, што можна здымаць беларусам, а чаго нельга здымаць? Беларусь гэта раней была краіна, як казаў дыктатар, краіна для жыцця, краіна стабільнасці. А зараз Беларусь стала іншай. Зараз Беларусь, якая не прымае любую крытыку, разумееце, да, бо яго выбары, у яго хісткае вельмі палажэння. І калі казаць пра гэтых медыкаў, што там з чэргі нейкі ў паліклініках, да, напрыклад, да, што вось сотні медыкаў сядзяць у турмах, чаму? Бо фотаграфавалі, пісалі тэксты, дапамагалі палітвязням у вязніцах, сядзяць у турмах. Далей, успомнім пра гэты БелАЗ, так, фотачку выклалі, да, у чаце мясцовым прадпрыемства, што скралі дызайн бренду. Тоже немагчыма. Факт з Мінска вельмі цікавы і свежы, як кажуць, да. Раней у Мінску было шмат рэклямы, што здаюцца памяшкання, офісы для вытворчасці, для бізнесу. Усё паздымалі. Чаму? Бо гэта дыскрэдытуе Беларусь, бо гэта паказвае, што ў нашай эканоміцы адбываецца нешта такое, ну, што бізнес не хоча працаваць пры гэтым рэжыме. Таксама немагчыма. Што яшчэ які цікавы факт, што прапаганда малюе Беларусь, гэта такая ладненькая, такая прыгожая беларусачка, такая кабетка, у яркай хустачцы, да, у каляровай там сукенкі, да, а калі падымаеш спадніцу, ты бачыш худыя, стомленыя, брудныя ногі. Вот гэта ўсё хавае Беларусь. Нельга выкладаць пра то, што канфета з плесенню, што нейкія кансервы там залежалы. Гэта ўсё немагчыма рабіць. Гэта дыскрэдытуе Беларусь. І самае галоўнае, у канцы можна сказаць, што Лукашенко, дыктатар, сказаў: Беларусь – гэта краіна, у якой не да законаў. І гэта паняцце не да законаў, бо юрыдычна ж, ну, немагчыма. Ці ёсць законы, яны працуюць, ці не працуюць. А што такое не да законаў? А што такое до законаў? Так вось, гэта не да законаў кожны з лукашыстаў скарніку разумее, як хоча, як яму карысна. Вось такі этап гісторыі, на жаль, у нашай любімай краіне. Але што змянілася, на ваш погляд? Таму што калі раней, да 20-го года, людзі здымалі падобныя ролікі, яны вірусіліся ў інтэрнэце,
Неважна, ці гэта вялізная чарга ў паліклініцы, ці гэта нейкі дах працякае. Што рабіў Александр Лукашенко? Ён нейкім чынам альбо ўлады рэагавалі на гэта, загадваў міністру аховы здароўя разабрацца з сітуацыяй, праблема развязвалася. Цяпер пагражаюць крымінальнай справай. Ці гэта значыць, што ўлады хочуць, каб беларусы ўсё ж такі ввогуле не вырашалі нейкія праблемы, не звярталі на увагу на гэтыя праблемы? Ці рабілі гэта перадусім не публічна? Дыктатар не можа змагацца з беларусамі, з соцсеткамі, з тым, што людзі пішуць, крытыкуюць, фатаграфуюць, здымаюць ролікі. Але ў дыктатуры ёсць вялікае жаданне кантраляваць усё. Што яны дазваляюць, гэта павінна быць і ў інтэрнэце, і ў тэлевізары. Што не дазваляюць, павінна быць забаронена. Яны прайграюць нашу гэтую інфармацыйную бітву. Таму дыктатура робіць вот такую бздуру. Разумееце? Гэта у яго панічная атака. Ён баіцца блогераў. Ён бачыць у беларусу, які там напісаў нейкі маленечкі тэкст, выклаў у соцсетку ці фотачку, што думае, можа з гэтага пачнецца нейкі вялікі блогер беларускі, новы Ціханоўскі. Яны ўсяго гэтага баяцца. Але ці гэта значыць, што чыноўнікі не адчуваюць адказнасці перад беларусамі ў такіх сітуацыях? Так а якая адказнасць? Яны ж ніяк не залежаць ад беларусаў. Беларусы не галасуюць, яны не выбіраюць мэраў, там некую вертыкаль мясцовую, як у Польшы, напрыклад, што там і бюджэты ў інтэрнэце можна прагаласаваць, некую дзіцячую пляцоўку рабіць, там нешта фонтан будаваць, там гэты мэр там. У нас жа нічога такого не было. Чыноўнікі не залежаць ад Беларусі. Яны адчытваюцца і робяць тое, што ім скажа той, хто ім даў гэтую пасаду, дае ім грошы. Дыктатар Лукашенко, ім плюваць на беларусаў. Пры гэтым так званы дэпутат Александр Шпакоўскі кажа, што няма пакуль дзейсных інструментаў супрацьстаяць інфармацыйным дыверсіям, яны толькі будуць павялічвацца перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі. І дзеля гэтага трэба павышаць палітычную граматнасць насельніцтва і давер да дзяржаўных служачых. Ці гэта магчыма ў сённяшняй сітуацыі, Владар Мікалай? Гэта сказаў дэпутат, які сам з'яўляецца яркай дыверсіяй на паняцце дэпутат. Бо дэпутата выбіраюць людзі, калі ёсць што выбраць. А гэта назначэнец. І тое, што кажа гэты назначэнец і нейкі там давер у беларусаў, я хочу сказаць, што беларусы ўсё добра разумеюць. Мне пішуць з Беларусі, тыя, хто мяне глядзяць на Ютубе, яны кажуць: Мікола, мы ўсё разумеем. Мы зараз хавалі голову ў песок, але гэта не азначае, што мы лічым іх дэпутатамі, некімі там чыноўнікамі, якія там за народ. І дыктатар за гэтых 5 амаль год не полюбіўся, і яны з ім не змірыліся. Таму што кажуць гэтыя чыноўнікі, это гаварашчая галава, якая што ёсць, што і нема гэтых дэпутатаў, бо яны нічога не вырашаюць, нічога не зменіцца. Таму я на такіх асоб, скажем так бы, прапанаваў не звяртаць наогул увагі ніякай. Ёсць он ці не, нема яго, все, кропка. Ці варта блогерам кожны раз думаць перад тым, як сняць нейкі контент, як гэта будзе ацэнена ўладамі? Ці, на ваш погляд, увогуле нават гэта не залежыць ад таго, здымаеш ты нешта апалітычнае, пра моду, альбо там пра светскую хроніку, і ў нейкі момант проста ўлады табой зацікавяцца і змогуць зрабіць з цябе экстрэміста? Я здымаю ролики, калі меня, скажем так, калі тэма мне ўставіла, мне хочется пра нешта распавядаць гледачам. Але казаць пра блогерскую дзейнасць, неважна, што ты здымаеш коцікаў, ці пра спорт, ці пра эканоміку, палітыку, калі блогер чэсны, і он заўсёды даже на тых коціках, якіх он будзе здымаць, ён все равно зачэпіць гэту дыктатуру. Чаму? Бо гэта дыктатура сёння залезла беларусам у беларускам нават у трусы, у балконы, у кватэры, на кухні, яна як гэтыя пацукі лезе са ўшчых шчылін у жыццё беларусаў. Таму што б ты не здымаў, на якую б тэму, калі ты шчыры блогер, ты ўсё роўна зачэпіш гэту дыктатуру. А калі аб гэтым думаць, то пытанне, на халеру ты тады стаў блогерам. Стань чытачом, хадзі ў бібліятэку, будзе все добра і не будзеш нічога пугацца. Але тое пакаленне блогераў, якія мы там 19-й год, 20-й год, гэта этап у гэтых тунеядцаў, то есть уже
пасля некага часу ты уже не звяртаеш увагі, што ці думаць дыктатура, што отобрали кватэру, яшчэ некая бздура будзе, тебе просто на это, іх для цябе не існуе. Для цябе ёсць беларуса, для цябе ёсць інфармацыя, і ты робіш сваю шчыра справу. Як вы ўспрымаеце праўладных блогераў? Яны для вас канкурэнты, ворагі ці калегі? Блогер, у маём разуменні, гэта чалавек, які можа выказаць свае думкі. Калі ты працуеш на прапаганду, ты кажаш то, што тебе напісана ў метадичцы, і тады пытанне такое, які ты блогер, калі ты диктор, ты прапагандон, ты говорящая голова, ты не блогер. Разумееце, чаму глядзяць блогераў і глядзяць афіцыйныя СМІ? Напрыклад, вы даеце інфармацыю прафесійна, аб'ектыўна, праўдзіва, а блогер, ён можа распавесці гэтым самым, далажыць свае эмоцыі, можа крышачку мацюкнуцца, где-то там нешта, разумееце, такое, вывесці на эмоцыі. Гэта робяць блогеры. А прапаганда, якія эмоцыі яна вызывае? Тыя самыя эмоцыі, калі ў беларусаў вознікаюць, калі не глядзяць гэты зубаяшчык. Таму для мяне гэтыя прапагандісты, гэта не блогеры, гэта некія з інкубатара говорящыя головы. Вось Міністэрства інфармацыі лічыць, што не будзе пакуль блакаваць сацыяльныя сеткі ў Беларусі, бо там працуюць дзяржаўныя медыі і дзяржаўныя блогеры, ці праўладныя блогеры, як мы іх сёння называем. Наколькі эфектыўна яны ўсё-такі працуюць, на ваш погляд? Я лічу, што сацыяльныя сеткі тым і добрыя, што людзі глядзяць то, што ім патрэбна, тое, што ім патрэбна. І ў іх вельмі малы ахват. Я сёння рабіў аналіз беларускага, скажем так, інтэрнэту. Я шукаў, як кажуць, ключавыя запросы. Гэта па Яндексу і Гуглу, тое, што шукаюць у рэгіёне Беларусь. І я пабачыў, што я зараз цифры адразу не назову, але цікавасць беларусаў да гэтых выбараў, каб там шукаць, напрыклад, эту Чемоданаву, ці какого-то іншых этих ноунеймаў, то есть няма ніякага інтарэсу. Але у той жа час ёсць інтарэс для пошуку, напрыклад, выбары ў Беларусі, Белсат, Еврорадио, размова о выборах. Разумееце, то есть люди нешта шукаюць, але яны у гэты запрос ключавы дадаюць, адкуль яны хочуць атрымаць гэту інфармацыю. Разумееце, то есть у людей произошло такое информационное позиционирование, и они четко разумеют, откуль можно глядеть, атрымоўваць эту информацию, откуль нельга. А по поводу тому, что диктатор не зачинит социальные сетки и оттуда не выкине своих ботов, он гэта рабіць не будзе, бо он разумее, что соцсетками яны, эту войну проиграюць, і яны будуць все равно імкнуцца некія абразы пісаць. Іншы бок, зараз пошла новая волна ботаў, вельмі цікава перед гэтымі выбарамі. Яны пішуць на прыгожай, добрай беларускай мове. Але калі ты читаешь, ты разумеешь, что все равно идет от переворачивания мозгов, что в Беларуси по-прежнему стабильность, что Тихановская гэта некая не ведаю, яны выставляюць ее тварына, якую не паважаюць палякі, якая нічога робіць для беларусаў. Потым ідзе чарга латушкі, таксама Белсат, Еврорадио, разумееце. То есть усё гэта пытаецца знішчыцца. Таму я пытаўся ім нешта адказваць. Калі ты атрымоўваеш адказ, ты разумееш, што гэта адразу бот, я это все баню. То есть я уже нават не хочу тратить нейкі час на то, чтобы некому доказать и прочее. Але я кажу, что пошла волна беларускамоўных ботаў, что вельмі цікава. Цікавы факт. Разам трэба змагацца з дэзінфармацыяй і правакацыямі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. 61-гадовага кіроўцу аўтамабіля «Опель Зафіра», які трапіў у страшнае ДТЗ ў Лідскім раёне, затрымалі. Супраць мужчыны распачалі крымінальную справу, бо ў выніку аварыі 4 пасажыраў, у тым ліку 2 непаўналетніх, загінулі, яшчэ адзін атрымаў траўмы. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Лукашенко нацыяналізаваў беларускія актывы расійскага алігарха Михаіла Гуцырыева на $500 мільёнаў. Бізнэсовец будаваў у Беларусі Нежынскі горна-узбагачальны камбінат. Калі камбінат ужо быў амаль дабудаваны, ён перайшоў да беларускай дзяржавы. Пра гэта Гуцырыеў паведаміў у інтэрв'ю Forbes. Грошай за камбінат алігарх не атрымаў. Маўляў, так бывае. Сам праект спыніўся, калі ЗША ўвялі санкцыі ў дачыненні беларускага калію. У гэты ж час і з гэтай прычыны
грошай фінансавання праекту спыніў дзяржаўны банк развіцця Кітаю. Беларусы Гданьску хочуць прыбраць партрэт Рамана Пратасевіча з плакату, прысвечанага беларускім палітвязням. Яны збіраюць подпісы пад адпаведным лістом ва установу, каля якой размешчаны плакат. У Еўрапейскі цэнтр салідарнасці. На думку прадстаўнікоў беларускай дыяспары, у Гданьску цяперашняя дзейнасць Рамана Пратасевіча вельмі шкодзіць беларусам. Падпісанты ліста зазначаюць, што Пратасевіч перайшоў на бок рэжыму Лукашэнкі і ягонай прапаганды. Пакістан зацікаўлены ў наўпроставых рэйсах у Беларусь. Пра гэта заявіў міністр сувязі, прыватызацыі і інвестыцыйнага савету Пакістану Абдул Алім Хан падчас перамоваў з кіраўніком беларускага міністэрства транспарту Алексеем Ляхновічам. Тэма стварэння гандлёвых калідораў паміж Беларусю і Пакістанам стала адной з галоўных падчас афіцыйнага візіту прадстаўнікоў Беларусі на чале з Александрам Лукашэнкам у Пакістан, дзе з 25 да 28 лістапада адбываецца пакістанска-беларускі бізнес-форум. На егіпецкім курорце Марса-Алам затанула судна з турыстамі на борце. На дадзены момант вядзецца пошукава-ратавальная аперацыя. Гаворка пра карабель «Сісторы», які выправіўся ў 5-дзённы тур па Чырвоным моры. На ім было 45 чалавек, турысты-дайверы і чальцы экіпажу. 25 лістапада судна падало сігналы бедства і знікла. Ратавальнікі знайшлі ў моры 16 асобаў, астатнія лічацца зніклымі. Ці былі на борце беларусы, не паведамляецца. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыялаў можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu па той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. 773 грамадзянаў Беларусі дадалі ў расійскую базу вышуку за апошнія паўгода. Агулам у ёй цяпер 3500 чалавек. Медыязона вывучыла гэтую базу і вылучыла ў ёй пэўныя катэгорыі. Сярод іх значную колькасць займаюць былыя палітвязні, журналісты, добраахвотнікі, актывісты і палітыкі. Для нашага каналу найперш цікава было знайсці ў расійскай базе вышуку сваіх працаўнікоў. Гэтаку базу трапіў кіраўнік аддзелу інфармацыі Белсату, сувядоўца праграмы «Тыдзень» Ігор Кулей, а таксама вайсковы аглядальнік Белсату Дзмітрый Міцкевіч. Таксама ў расійскай базе знайшліся беларускія расследавальнікі з бюро медыа і беларускага расследавальніцкага цэнтру. Акрамя ўжо названых групаў, у базе шмат асобаў, якія прадстаўляюць самыя розныя сферы – культуру, соцсеткі, дызайн, навуку і гэтак далей. На жаль, у базе адсутнічае інфармацыя, паводле якога канкрэтнага артыкулу крымінальнага кодексу вышукваецца тая ці іншая асоба. Адзначым, што адсутнасць асобы ў гэтай базе яшчэ не азначае, што ехаць у Расію альбо ў Беларусь бяспечна. З намі на сувязі Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Андрэй, вітаю. Добрый день. Гэтыя спісы пастаянна папаўняюцца. Па якому прынцыпу яны могуць складацца? Бо там, в прынцыпе, ёсць розныя людзі, і не зусім зразумела, чаму адны ў іх патрапілі, іншых там няма. Улічваючы тое, што гэта ведомствы розных краінаў і яны працуюць у пэўным рассінхроне, то там ёсць свая пэўная логіка, якая хутчэй за ўсё ўключае ў сабе спецыфіку іх камунікацыі між собку. Трэба разумець, што сілавыя структуры вельмі не любяць адзін аднаго нават у межах адной дзяржавы, калі гутарка ідзе пра некалькі дзяржаў, то дагадзіцца ім адзін з адным дастаткова складана. Таму пэўныя рэчы, якія там адбываюцца, яны могуць быць амаль цалкам пазбаўленыя нашай класічнай логікі, і могуць адбывацца паралельна. Таму некаторыя спісы могуць з'яўляцца троху хутчэй, перадавацца троху хутчэй у расійскую базу, нейкія троху павольней, але гэта сінхранізацыя, яна ўсё-такі ёсць, хоць і вельмі замароджаная і вельмі праблематычная праз тое, што вось якраз такі сілавыя структуры між собку не надта сябруюць. Расійскія базы адкрытыя, ці гэта ўвогуле на руку беларускім спецслужбам, бо ў прынцыпе, калі чалавек не ведае, што ён знаходзіцца ў вышуку ў Беларусі, ён можа паехаць у Расію, там будзе затрыманы, экстрадаваны на тэрыторыю Беларусі, а расійскія вось гэтыя базы, яны забяспечваюць хоць нейкую бяспеку ў гэтым сэнсе, што чалавек можа падумаць перад тым, як паехаць, паглядзець, ці ёсць ты ў гэтым спісе. Ну, фактычна так, гэта для нас такая невялічкая лазейка, якая дазваляе больш бяспечна сябе пачуваць у той мадэлі, якую зараз лукашысцкая ўлада рэалізуе, часам не да законаў.
Вось у Расіі больш все-таки звяртаюць увагу на нейкую працэдурнасць, для іх гэта важнее, чым эфектыўнасць атлова тых ці іншых злачынцаў, таму вось яны так робяць. Але ну гэта нейкая такая троху дэкаратыўная штука. Ясна, што ў Беларусі, што ў Расіі рэжымы пераследуюць сваіх грамадзянаў і грамадзянаў аднаго. Вось, але у расіян троху вось такая спецыфіка, што мы можам яшчэ пакуль што глядзець. Але ясна, што гэта таксама справа часу, як толькі яны зразумеюць, што гэтым інструментам карыстаюцца не толькі каб не толькі сілавікі, скажем так, а яшчэ і тыя, каго шукаюць, то хутчэй за ўсё там таксама будзе ісці тэндэнцыя да закрыцця такога кшталту базы, такога аб'ёму інфармацыі. Ці гэта значыць, што калі ты знаходзішся ў гэтым спісе, то чырвоная лямпачка можа загарэцца не толькі ў Беларусі і ў Расіі, а ў любой сяброўскай для Пуціна і Лукашэнкі краіне? Залежыць ад таго, наколькі глыбока цябе шукаюць. Калі гэта такі вышук у межах саюзнай дзяржавы, гэта адзін узровень, калі міждзяржаўны міжнародны вышук, які падаецца альбо праз Інтэрпол, альбо праз іншыя сістэмы, то гэта зусім іншага кшталту сітуацыя. Ясна, што Інтэрпол зараз стаў значна асцярожней супрацоўнічаць з Расіяй і Беларусю, але ўсё роўна бываюць некаторыя непрыемныя моманты, калі чалавек можа знайсці сябе і ў тых спісах. Але я ў першую чаргу кажу пра тое, што паміж дзяржавамі існуюць розныя міждзяржаўныя пагадненні, там, дзе две дзяржавы паміж сабой дамовіліся пра ўзаемную выдачу інфармацыі альбо там перадачу злачынцу і таму падобныя рэчы. І вось якраз таки гэта самая небяспечная гісторыя, таму што ніколі не ведаеш, якую інфармацыю і ў якіх аб'ёмах і пра цябе маюць улады той ці іншай краіны, якая можа лічыцца хаўруснікам Расіі альбо Беларусі. Таму так важна адсочваць ось гэты момант, дзе чырвоныя, жоўтыя, зялёныя краіны, якая практыка, якія ёсць заканадаўчыя дакументы і наколькі незалежная судовая сістэма ў гэтых краінах. Так што вандроўкі зараз для такіх, як мы, гэта цэлы квест, і самы просты спосаб гэта проста не выязджаць з тэрыторыі еўразвяза, калі ты ўжо тут знаходзішся. Калі выехаў, то ехаць ужо толькі ў тыя краіны, якія жоўтыя альбо зялёныя, але, ну, канешне, ні ў якім разе не ехаць такія краіны, якія маюць прэцэдэнты выдачы альбо нейкія шчыльныя адносіны з расійскім і беларускім рэжымам. Кейс Васіля Верамейчыка зноўку скалыхнуў тэму бяспекі ў самых розных краінах, чаму, уласна, мы пра гэта і размаўляем зараз. Тым не менш, ці на гэтым этапе адказнасць ляжыць толькі на самім чалавеке, бо гэта ён абірае, куды яму ехаць. Ці ўсё ж такі, калі мы вось кажам пра гэтую сітуацыю, тут могуць адказнасць падзяліць самыя розныя дзяржавы, краіны і людзі? Калі мы кажам пра адказнасць, то адказнасць можа несці суб'ект, з якім адбываецца дзеянне. Гэта той чалавек, з якім адбываецца гэтае дзеянне. Тое, што мы разглядаем як фактары дадатковыя, гэта якраз такі дзеянні краінаў, гэта візавыя абмежаванні, гэта абмежаванні па в'ездзе-выездзе, гэта фактары, гэта не адказнасць. І таму, калі мы кажам, напрыклад, што вось Літва зрабіла ўсё для таго, каб Верамейчык апынуўся ў В'етнаме. Гэта быў адзін з фактараў, але гэта не значыць, што гэта была нейкая злая воля, каб абавязкова чалавека выдалі і перадалі беларускаму крывасуддзю. Тут трэба разумець, што было у кожнай кропцы, у якой знаходзіўся Васіль, у яго былі розныя магчымасці выбара. Ён мог зрабіць так ці інакш. Але у выніку гэты ланцужок ягоных абраных стратэгій, ён прывёў яго туды, куды прывёў. Ясна, што там было шмат розных акалічнасцяў, ягоны псіхаэмацыянальны стан, ягоная патрэба зарабляць грошы, ягоная там, як пісалася ў медыа і ў прасторы, што яго была магчымасць там пачуваць сябе лепш у гэтым В'етнаме, што ў яго там былі сябры, якія маглі яму дапамагчы. Окей, гэта ўсё трэба ўлічваць, канешне, але у фінальным выніку кожная з нас мы адказныя за тыя рашэнні, якія мы прымаем для сябе ад самага пачатку да самага канца сваёй гісторыі. Ну і, уласна, пра гэта трэба таксама памятаць, што ёсць такія фактары. Мы на іх альбо ўплываем, альбо не ўплываем. На штосьці мы зусім не ўплываем, як на адносіны паміж В'етнамам і Беларусю. На штосьці можам ўплываць, як на адносіны да нас у дэмакратычных краінах. І зараз, напрыклад, беларуская дыаспара і ў Літве, і ў Польшы моцна падымае гэтае пытанне. Вось мы зараз абмяркоўваем гэта, каб падтрымліваць цікаўнасць да гэтай тэмы. Так што я думаю, што гэты кейс дакладна стане сігналам як для
беларусаў, якія знаходзяцца ў падобнай сітуацыі як Васіль, так і для дзяржаў, якіх шмат беларусаў, бо трэба штосьці з гэтым рабіць, трэба прымаць нейкія рашэнні. Ну вось кажуць про тое, што мы не можам ніяк паўплываць на адносіны В'етнама і Беларусі. Разам з тым людзі абураюцца дзеяннямі Літвы, Польши, якая уласна не пусціла верамейчыка ў сваю краіну, альбо сам Васіль не захацеў пагадзіцца на тыя ўмовы. Чаму мы не кажам про тое, што В'етнам супрацоўнічае з людажэрным рэжымам Александра Лукашенка, не звяртаем увагу менавіта на гэты момант? Я думаю, што такога кшталту заявы, такога кшталту кантэкст агульны інфармацыйны ён ёсць, але пытанне ў тым, наколькі гэта будзе ўплываць на в'етнамскія ўлады, якія зразумела, якія яны ідэалагічна, зразумела, на што яны і на каго яны арыентуюцца у сваёй знешняй палітыцы. І унутраная сістэма В'етнама наўрад ці мае у сябе такую прастору для дыскусій, скажем так, што там наўрад ці ёсць нейкія настолькі моцныя палітычныя альбо грамадскія структуры, якія могуць падымаць гэтае пытанне таксама, што, мол, вот рэпутацыя наша, вось выдалі чалавека, вось як бы гэта нам пашкодзіць. Насамрэч, я думаю, што патэнцыял такіх дзеянняў менавіта у В'етнаме, у в'етнамскі бок, ён дастаткова малы. Праз тое, што там проста няма зацікаўленых бакоў унутры уладных структураў, якія б прыслухаліся бы да гэтага. Вось такое маё меркаванне. Эвакуацыйная служба Байсолу напоўніцу працавала напрыканцы кастрычніка, пачатку лістапада, калі праводзіліся рэйсы сілавікоў. Якія выклікі сёння стаяць перад вамі, ці гэтай працы паменіла троху? Адзін з моцных выклікаў гэта тое, што дзяржава спрабуе разбурыць давер, спрабуе пасеяць паняверку, пасеяць нейкія рознагалоссі паміж намі, арганізацыямі, якія ажыццяўляюць дапамогу, і людзьмі, якім мы дапамагаем. Таму я і кажу пра гэтую рыхтуючуся правакацыю альбо правакацыі, якія будуць бліжэйшым часам супраць нас і супраць іншых структур, хутчэй за ўсё, таму што мы бачым, што ёсць такая тэндэнцыя, што дзяржава зразумела, што людзям, якія сядзяць у турмах, не ўдалося ўкласці ў галаву, што яны нікому не патрэбныя, што яны кінутыя, што грамадства імі не цікавіцца і ўвогуле ніяк не дапамагае. І дзяржава пачала працаваць па-іншаму, яна перастала пераконваць палітвязняў, нас робіць усё для таго, каб зрабіць гэтую сувязь паміж салідарным грамадствам і намі, арганізацыямі, якія з'яўляюцца актарамі гэтага грамадства, і людзьмі, якія патрабуюць дапамогі. Атрымліваецца, што менавіта таму праводзяцца гэтыя рэйды, менавіта таму пераследуюцца сваякі палітвязняў, каб запугаць, застрашаць і каб людзі не звярталіся па дапамогу. Вось такая стратэгія абраная. З аднаго боку, парадзіць недавер да гэтай сістэмы дапамогі, а другое гэта пасеяць страх і за наступствы такой дапамогі. Калі мы кажам пра гэта правакацыя, што маецца на ўвазе? Гэта нейкія прапагандысцкія матэрыялы ці гэта кампанія, менавіта якую будзе ажыццяўляць сілавыя ведомствы? Гэта гібрыдныя дзеянні, якія будуць скіраваны і ў інфармацыйнае поле, і ў індывідуальнае ўздзеянне на людзей, з выкарыстаннем у тым ліку і тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі ў вельмі складаным становішчы, якія фактычна закладнікі. Таму, калі мы будзем бачыць, што штосьці адбываецца, дзе выкарыстоўваюць людзей у цёмную альбо прымушаюць іх казаць штосьці на сістэмы дапамогі, то гэта якраз такі сігнал для нас, што гэтая праца пайшла з іх боку. Першая ластаўка хіба была, калі апублікавалі фільм, у якім абвінавацілі праваабарончы цэнтр «Вясна» у тым, што яны нібыта грошы адмываюць і не перадаюць на дапамогу, і там былі якраз такі выкарыстаныя людзі, альбо сваякі палітвязняў, альбо былыя палітвязні. Гэта якраз такі прыклад інфармацыйна-прапагандысцкай часткі гэтай працы. Але яна не ўся толькі інфармацыйна-прапагандысцкая, яна яшчэ кропкава праводзіцца ўнутры краіны з усімі тымі, хто выходзіць з турмаў. Нам вядома, што з людзьмі размаўляюць, каб яны, не дай Бог, нікуды не з'язджалі, не звярталіся па дапамогу. Вось, і гэта ставіцца фактычна умовай таго, што чалавек не заедзе ў турму па новай. Так што ўлада мяняе свае падыходы, і ясна, што яна спрабуе абрубіць гэтую салідарнасць, а мы ўвесь час спрабуем знайсці новыя метады і спосабы, як ўсё-такі дапамагаць гэтым людзям. Таму варта, напэўна, падрыхтавацца ўсім нам да гэтага. Дзякуй вялікі за гэтую размову. На львоўскім вакзале з'явілася незвычайная інсталяцыя. Гэта арган, пабудаваны сярод іншага з абломкаў расійскіх ракетаў і снарадаў, якія ляцяць ва ўкраіну. Арган стварыла ўкраінская мастачка Жанна Кадырова.
Штотыдзень до 19 снежня на ім будуць граць музыкі з розных краінаў. Першая адыграла канцэрт для пасажыраў Львовскага вакзалу украінская арганістка Алеся Барсук. Я дуже хочу, щоб ви Я хочу, каб усе спявалі і спадзяваліся перажыць уварванне Расіі ва ўкраіну. Я хочу, каб наш народ выйшаў з вайны пераможцам і каб усё зло было пакаранае. Тут 39 труб. Тут 39 трубаў. Мастачка Жанна Кадырова аздобіла іх дэталямі, вырабленымі з расійскіх ракетаў. На гэтым развітваюся з вами. Дзякую за ўвагу, за вашыя каментары і ўпадабанні таксама. Зычу спадарству добрага вечара, да хуткай сустрэчы.